Біблія, книга Буття, розділ 12. «И сказал Господь Абраму, иди с земли твоей, от родины твоей, из дома батьки твоего у землю, якую я покажу тебе. И я выведу от тебе великий народ, и добрословлю тебе, и прославлю имя твое, и будешь ты у добрословенстве. Я добрословлю тых, что добрословляют себе, и тых, что лихословят себе, прокляну, и добрословятся у тебе усе племена земные. І пайшов Абрам, як сказав йому Господь, і з ним пайшов Лот. Абраму було 75 годов, коли вийшов з Харана. І узяв з собою Сару, жонку свою, Лота, сина брата свого, і усю майомость, якую яны набили, і усіх людей, яких яны мели у Харані, і вийшли, каб істи у землю ханаанскую, і прийшли у землю ханаанскую. І пайшов Абрам па зямлі гэтай да мясціны Сіхем, да дубровы Маре. У гэтай зямлі тады жылі хананеі. І явіўся Господь Абраму і сказаў: «Нашчадкам тваім аддам я зямлю гэтую», і паставіў там ахвярнік Господу, які явіўся яму. Адтуль рушыў ён да гары на ўсход ад Вытыля і паставіў намёт свой так, што ад яго Вытыль быў на захад, а Гай на ўсход, і паставіў ахвярнік Господу і заклікаў імя Господа. І падаўся Абрам далей і пайшоў на поўдзень. І быў голад у той зямлі, і сышоў Абрам у Егіпет пажыць там, бо памацнеў голад у зямлі той. Калі ж ён набліжаўся да Егіпта, дык сказаў Сары, жонцы сваёй: «Вось я ведаю, што ты жанчына прыгожая з выгляду. І калі егіпцяне убачаць цябе, дык скажуць: гэта жонка яго, і заб'юць мяне, а цябе пакінуць жывою. Скажы ж, што ты мне сястра, каб мне добра было дзеля цябе, і каб жывая была душа мая праз цябе». І было, калі Абрам прыйшоў у Егіпет, егіпцяне убачылі, што яна жанчына даволі прыгожая, убачылі яе і вяльможы фараонавыя, і пахвалілі яе фараону, і была яна ўзятая ў дом фараонаў. І Абраму добра было праз яе, і было ў яго дробнае і буйнае быдла, і аслы, і рабы, і рабыні, і коні, і верблюды. Але Господь уразіў цяжкімі ранамі фараона і дом ягоны за Сару, жонку Абрамовую. І паклікаў фараон Абрама і сказаў: «Што гэта ты зрабіў са мною? Чаму не сказаў мне, што яна жонка твая? Навошта ты сказаў: яна сястра мая? Я ўзяў быў яе сабе за жонку. І цяпер вось жонка твая, вазьмі ды ідзі». І даў пра яго фараон загад людзям, і правялі яго і жонку ягоную, і ўсё, што ў яго было.